Доброго ранку, сябры. Усім салют. Рады вітаць вас у нашым добраранку. Хлопчыкі, у мяне ідэя. Што ты яшчэ прыдумала, Кася? Нам трэба наладзіць спаборніцтвы па колькасці добрых учынкаў. Як гэта, Кася? Растлумач, калі ласка. Да вельмі проста. Мы з вами павіталіся, значыцца, зрабілі добры ўчынак. Вось бал на нашу карысць. Ого, вось як. Так, добрага ранку, сябры. Рады вітаць вас у нашым добраранку. Кася, а навошта ты другі раз вітаешься? Няўжо не зразумела? Яшчэ адзін бал мой. А навошта табе гэтыя балы? Ну, увечары зробім падлікі. І той, хто выйграе, памяняе кожны бал на цукерку. За добрыя паводзіны павінна ж быць узнагарода. Ты так лічыш? Лічу. Толькі за мной не паўтарайце. Другі раз не вітайцеся. А мы не збіраліся. Вось і добра. Хлопчыкі, якія вы сёння прыгожыя. І апрануты чыстенька. І прычоскі ў вас такія акуратныя. Яшчэ адзін бал хочаш атрымаць? Дык я ж вам столькі добрых слоў сказала. Лічу, за гэта можна і 2 балы даць. Усяго, значыцца, на маім ліку ўжо 4 балы. Кася, значыцца, ты сёння кожнае сваё слово ў балы пераводзіць будзеш? А чаму не? Зараз яшчэ пахвалю нашых гледачоў, потым... Што ж я буду рабіць потым? Давайте, хлопчыкі, падказвайце мне. Не, я не буду табе падказваць. І мне, шчыра кажучы, не вельмі хочацца гэта рабіць. О, а як выдатныя адзнакі ў балы перавесці? За адну адзнаку бал. Ці некалькі? Як вы лічыце? Кася, спыніся. Мы ж робім добрыя ўчынкі зусім не для таго, каб балы атрымліваць. Мы кажам сваім блізкім прыемныя словы, каб узняць ім настрой. А веды набываем, каб стаць адукаванымі і разумнымі. Ды гэта ўсё зразумела. Але мне вельмі патрэбна шмат цукерак. А дзе іх інакш раздабыць? А навошта табе цукеркі? Ды яшчэ і шмат. Справа ў тым, што я хачу пачаставаць усіх дзетак на занятках і настаўніцу. І яшчэ збіраюся ў госці на калыханку. А там усе малыя такія ласуны. Адзін топа чаго варты. А чаму ты павінна ўсіх частаваць? Ды не павінна я. Мне проста хочацца, каб мяне больш любілі і гаварылі мне прыемныя словы. Значыцца, ты потым цукеркі будзеш мяняць на добрыя словы? Менавіта! Ніхто ж не адмовіцца сказаць мне некалькі прыемных слоў за цукерку. І сябраваць са мной усе захочуць, бо будуць чакаць, што я іх яшчэ пачастую. Не, Кася, у цябе няправільны падыход. Вось мы з нашымі гледачамі сябры, О, вядома, сябры! а мы ж іх цукеркамі ніколі не частавалі. Проста мы кожную раніцу дзелімся з усімі добрым настроем, і гэта галоўнае. Думаеце? Упэўненыя, радасны настрой і прыемныя словы важнейшае за ўсё салодкае ў свеце. І сапраўдныя сябры чакаюць ад цябе не пачастункаў, А сустрэчы і любяць не за прысмакі, а за тое, што сябрам прыемна разам бавіць час і размаўляць пра што заўгодна. Вядома, калі ідзеш у госці, можна захапіць з сабой невялічкі пачастунак. Але гэта не абавязкова? Зусім. Так што можаш адмяняць падлік балаў і паводзіць сябе звычайна. Ой, і праўда. Вы ж нас любіце і без цукерак, так, дзяўчынкі і хлопчыкі? Дзякуй вам. Мы вас таксама вельмі-вельмі любім. Нам падабаецца бачыць, калі вы усміхаецеся. Рабіце гэта часцей. Ой, мне зараз захацелася зрабіць усім нешта вельмі прыемнае, без усялякіх балаў. Можа, тады уключыш гледачам ранішні мультфільм? Выдатная ідэя. Глядзім. Ну, дзяўчынкі і хлопчыкі, як ваш настрой? Цудоўны? Вось і добра. Не ўяўляю, што б мы рабілі без сяброў, з якімі любую справу разам рабіць весялей. Цікава, Лесік, а ўсе жывёлы таксама любяць сябраваць? А вось і не. Што, у жывёльным свеце ёсць істоты, якім больш падабаецца быць у адзіноце? Не ведаю, ці шмат такіх, але пра адну такую жывёлу магу зараз вам расказаць. Давай, знаёмь нас, разумнік. Цікава, каму ж не патрабуюцца сябры? А знаёміць вас, думаю, не трэба. Вы яго добра ведаеце. Гэта ж барсук, Лесік.
Правильно, барсука можна параўнаць з чалавекам, які не любіць ні гасцей, ні наведвальнікаў. А я і не ведала, што ён такі паласаты на супа. Барсук-адзіночка будуе свой бярлог. Барсукі жывуць у бярлогу, як мішкі? Цікава. І яшчэ яны таксама кладуцца спаць на зіму. І сваю нару-бярлог будуюць вельмі старанна. Яна паглыбляецца на некалькі метраў пад зямлю. Нішто сабе, барсукі не вельмі вялікія, а так глыбока капаюць. У будаўніцтве ім дапамагаюць вельмі доўгія і моцныя кіпцюры. Сем'і барсукоў селяцца, можна сказаць, у гарадах. Ага, значыцца, яны ж усё ж такі жывуць не ў адзіноце. Так, сям'я можа налічваць да 23 асобін, але кожны барсук капае толькі для сябе адну гіганцкую нару. Так звычайны лаз ператвараецца ў сапраўдны лабірынт. Цікава, значыцца, барсукі без усялякіх прылад добрыя будаўнікі? Выдатныя, шматпавярховыя падземныя дамы гэтых паласацікаў з пакоямі і вентыляцыяй расцягваюцца на дзясяткі метраў. Самая вялікая нара налічвае больш за 100 выхадаў. Але ж такія гарады вельмі доўга будаваць. Сапраўды, не хутка, таму барсукі будуюць іх з пакалення ў пакаленне і вельмі надзейнымі. Некаторыя такія гарады жывёлы насяляюць дзясяткі, а то і сотні гадоў. Дзівосна, не норы, а можна сказаць крэпасці, але ж барсукі вымушаны выходзіць адтуль, каб падсілкавацца. Безумоўна, але акрамя сяброў, барсукам таксама не патрабуюцца і сонечныя промні. Чым менш святла, тым ім лепш. Таму жывёлам вельмі падабаецца восень. А гэта зразумела. Дзень восенню становіцца карацейшым, а ноч даўжэйшай. І ў барсукоў з'яўляецца больш часу, каб добра сілкавацца і назапашваць падскурны тлушч. О, яны ядуць пра запас, як і мядзведзі? Менавіта, барсук, каб добра перазімаваць, восенню павялічвае сваё харчаванне ў 2 разы. Ой, як добра, што мы не кладземся ў спячку. Уяўляю, з'ядаць увесь час 2 талеркі, напрыклад, кашы, замест адной. Мне б гэта не спадабалася. Затое, табе, думаю, спадабалася б падрыхтоўка барсукоў да сну. Яны ладзяць мяккую посцілку з травы, зачыняюць усе выхады і салодка спяць да самай вясны. А можа, барсукі такія недружалюбныя, таму што не ведаюць мяне? Чаму ты так лічыш, Кася? Калі б яны паглядзелі наш добраранак, думаю, усё ж сталі б нашымі сябрамі. У нас тут і весела, і цікава, і мульцікі мы ўключаем тыя, што ўсім падабаюцца. Кася, намякае, што зараз час паглядзець чарговы мультфільм? Ага, давайте паглядзім. Хлопчыкі, а вось што б вы зрабілі, каб у вас была чароўная палачка? Я пра гэта ніколі не думаў. І я, шчыра кажучы, таксама. Эх вы, разумнікі! Нічога, я пра вас паклапацілася. Ты прыдумала, што нам папрасіць у чароўнай палачкі? Прыдумала, вядома. Вось цікава, падзяліся з намі, калі ласка. Ну, Максіма я б адправіла ператварацца ў самага лепшага футбаліста ў свеце, каб ён лёгка забіваў галы і яго каманда перамагла ва ўсіх матчах. Дзякуй, Кася, але мне гэтага не трэба. Як не трэба? Ды я і так стану добрым футбалістам. Я старанна трэніруюся і думаю, дасягну поспехаў і без чароўнай палачкі. Ну, як хочаш. А цябе, Лесік, я пераўтварыла ў самага вядомага навукоўца, каб ты ездзіў па розных канферэнцыях разумнікаў і лекцыі чытаў. Вялікі дзякуй, Касечка, але я спадзяюся справіцца самастойна, без чароўнай палачкі. Я кожны дзень вучуся, набываю новыя веды. Але ж ты марыш стаць сусветна вядомым навукоўцам. Мару, вядома. Дык без чароўнай палачкі сколькі гадоў пройдзе, пакуль твая мара здзейсніцца? А мы з Лесікам нікуды і не спяшаемся. Сапраўды, мы будзем вучыцца, трэніравацца і атрымліваць асалоду ад кожнага дня. Кася, а што б ты папрасіла ў чароўнай палачкі? Я? Пасля вашых адказаў я засумнявалася, ці патрэбна мне яна, бо, здаецца, усяго мне хапае. О, прыдумала! Што прыдумала? Я папрасіла ў палачкі час ад часу ўключаць цікавыя мульцікі. Гэта тваё жаданне я і без чароўнай палачкі зараз жа выканаю з задавальненнем.
Надышоў час развітвацца з сябрамі-гледачамі, Только не забудьтесь поправить прически. праверыць заплечнікі. І абавязкова знайдзіце час паразмаўляць з сябрамі. Няхай сённяшні дзень будзе цікавым і карысным. Спадзяемся, мы зарадзілі вас добрым настроем. А зараз засталося толькі дамовіцца пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку. У нашым добраранку! Будзе весела-весела і по-сяброўскі, я абяцаю. А напрыканцы праграмы для ўмацавання настрою яшчэ адзін маленечкі мульцік.